слабые. Мы все слабые, але ж важно, што мы ёсць. Калі дзяржава па асабістаму прыказу Лукашэнкі вырвала крыжы, на наших вачах адбыўся гэты страшны злочин. Гэта неверагодна ўявіць, што гэта тут адбылося. Важно, што прыйшлі людзі. І важно, што паўстала малітва. І малітва паўстала, што не штотыднёвая, а штодзённая. Сюды прыходзяць людзі, па некалькі чалавек, часам і адзін, і два чалавекі. Но тут на Галгофе яна адбываецца. І мы зачытваем прозвішчы. Зачытваем прозвішчы забітых ва ўнутранай турме НКВД. З 29 па 30 кастрычніка па загаду Сталіна і Молатава у дзень святкавання ленінскага камсамола былі расстраляныя лепшыя прадстаўнікі нашай культуры. Маладыя, яркія, прыгожыя, унутрана свабодныя паэты, празаікі, крытыкі, журналісты. Тыя немногія літаратары, што нейкім цудам ацалелі, да канца сваіх дзён жылі паралізаваныя моташным адчуваннем страха. Таким маладым 23-гадовым хлопцам на момант, калі яго прыйшлі за ім, калі яго забралі. Добрый вечер. Это Олег Раздзілович, Радио Свобода. Я веду рэпартаж з Курапатаў. Тут пачалася імпрэза, ўжо праходзіць імпрэза «Ноч расстраляных паэтаў», прысвечаная дню памяці ахвяр палітычных рэпрэсій. Ужо толькі што быў прачытаны кавалак з аповеда Масея Кульбака, які зрабіў перакладзе Шупа. А цяпер это прачытаў Альгерд Бахарэвіч, беларускі пісьменнік. А цяпер вось Ганна Шапуцька, адна з абаронцаў Курапатаў, чытае вершы аднаго з паэтаў, расстраляных у эту ноч. Яшчэ зірну апошні раз і ад пакуты аж заенчыў, калі ў маім акне пагас і без таго слабы агеньчык. Шумела лісце, дождчым жыў, у сцены біўся вецер з гулам, і з гэтай хвіліны жыў я не ў наступным, а ў мінулым. Паўзла дарога, як змея, пранізваў холад мозг і цела, і знічка ранняя мая ў чорным небе праляцела. І след яе адразу знік на зімлелым небакраі, не замаўкнаў над намі крык начной у крумкачыны зграі. Вязуць, не ведаю куды. І так прыспешваюць таропка. Няўжо ў 23 гады лёс на мне паставіў кропку. Вязуць па вуліцах пустых. Я не ў сваёй, я ў іх уладзе. Мутнее зрок, тупее слых, у думках поўнае безладдзе. Не мог тады я зразумець той таямнічай работы, што будуць 20 год трапець і па душы таптацца боты. Як толькі спомню чорны год і ноччу страчаную волю, астудзіць спёка быццам лёд, завее пячэ да болю. Дажыў я ўсё ж да свізны, як не ламалі, не малолі, а вось сябры маёй вясны дамоў не вернуцца ніколі. За імі спалены масты, і сцежка даўняя глушэе, крышталь ад вечнай мерзлаты аздобіў брацкую траншею. Яе карэнні аплялі, і дол сціскае невыносны, каторы год на той зямлі гайдаюцца над імі сосны. А я жыву, і вось ізноў гляджу, як з клёна лісце льецца, паклічу госці ўсіх сяброў, хоць і ніхто не азавецца. Побачили б яны хаця наш новый день. Тут у Курапатах собралось больше 200 человек, по моих подликах, но люди все приходят и приходят. Імпрэза пачалася дакладна у 8 гадзінаў. Вось Ганна Шапуцька закончила читать свой верш. Зараз мы спытаем, бо я прислухаў, не спытаў. Ганна, калі ласка, прабачце. А чий верш вы читали, бо я не поспел? Это Сергея Гроховского был верш. В этом месте сирот могил, сирот сотни могил, где лежат тысячи людей закатованных, расстрелянных, невинно замученных у 30-е, 37-41 год. Тут лежат мужчины и женщины, лежат белорусы, габреи, поляки, лежат верующие и безбожники, лежать коммунисты и те, кто на дух не пераносил коммунист. Хоць большасць людей, якія тут лежаць,
яны простыя людзі, якіх забралі па разнарадцэ альбо забралі ў межах змагання супраць ворожых класавых элементаў. Імпрэза пачалася з таго, што журналіст Франак Пячорка зачытаў спіс закатаваных, рэпрэсаваных паэтаў, пісьменнікаў, грамадскіх дзеячоў, прычым не толькі тых, хто памёр у эту ноч з 29 кастрычніка на 30-м годзе, але і дзеячоў, якія загінулі яшчэ ў 20-м годзе, тых, хто загінулі падчас вайны, всіх, хто загінуў за Беларусь. І кожнае імя, якое прагучала, суправаджалася звонам, Перед образом спаси твоим, з непокрытой стою головой. Тут трымалі маладыя людзі. Пасля гэта была малітва, а потым была прамова, выступіў пісьменнік Владимир Орлов. Много так выливается слов, злости дикой и темной, як ночь. Я пытаю болезненно себе. И зачем же мой Бог им прощал? И глумиться себе допущал, уступивший свой меч у борозьбе. Словы пытанні, якія задаваў сабе Зміцер Жылунович яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя. Можа быць, ён задаваў іх і пазней. І тое, што мы, калі тут сюды прыходзім, калі мы разважаем пра тую смерць, якая была тут, пра тую жуду, якая адбывалася тут 80 гадоў таму, вельмі важна, каб мы маглі таксама стаць перад абліччам Бога. І маглі стаць і сапраўды паглядзець на сябе, таму што вот гэтыя пакуты, гэтая смерць, яна заклікае кожнага з нас сапраўды задумацца пра сябе, задумацца пра тое, што і сапраўды папрасіць у Господа прабачэння за тое, што мы не зрабілі, што мы папрасіць у яго прабачэння так, як ён, каб ён не караў нас паводле нашых грахоў, паводле нашых беззаконняў, каб ён апусціў свой меч, які многія з нас заслугоўваюць у сваім жыцці. Я хочу зараз коротка памаліцца і пасля загучыць спеў. Господ Ісус, мы стаім зараз перад Табою ў гэтым лесе курапацкім, і мы просім Цябе. Мы просім Цябе за нас, тут сабраных, мы просім Цябе за наш народ. І мы просім Цябе, Господ, Ты не карай нас паводле нашых грахоў, паводле нашых беззаконняў, паводле нашага беспамятства, паводле нашага безбожжа. Але, Господ, мы просім Цябе, стоячы тут, на гэтым месцы, стоячы тут пад гэтымі крыжамі, мы просім Цябе, Господ, Ты з'яві для нас сваю міласць, бо за нас, Ісус, таксама Ты памёр на крыжы 2000 год таму. Нехай, Господи, Твоя ласка, яна зыходзіць на нас, і Ты дай нам заўсёды памятаць пра той грэх, які зрабіў магчымым тое, што адбывалася тут, у Курапатах, пра всякае беззаконне, якое рабілася і робіцца на нашай зямлі. І, Господи, Ты з'яві свою міласць над намі, над нашым народам. Амен. Гэта была малітва аднаго з святароў, а тут ужо была малітва каталіцкая, і я правёў отец Владимир Пробыш, адной з каталіцкіх парафіяў. У тым ліку гэта была за памяць тых ахвяраў, якія ляжаць тут у Курапатах, і тых беларусаў, якія загінулі падчас перыяду рэпрэсій, а яго вызначаюць даследчыкі з 1918 по 1953 год. Але цяпер вядомы спявак з памідораў вось будзе спяваць. Нижнім нічога не видно, акурат над раніцай скончилася битва. Хмары гоять с неба, ветер у полі свища. Я хожу по полі, чарапы подлічваю. Я хожу по полі, чарапы подлічваю. У світлі дриготким, ніби кроплі поту, круглые ды ладные отливают желтым. Где чужинский, а где свой, ой, легко помылиться. Усеяны подобные с дюрочкой у потылицы, усеяны подобные дюрочки у потылицы.
жив, вот купил, учился. 40 дзён я их лечил, а потом облечился. Шарапы хавая мох, кругой стригла. Кто пропал, кто перемог, ничего не видно. Кто пропал, кто перемог, ничего не видно. Но праспеваў Александр Памідораў. Справа в тым, што Я крыху нагадаю яшчэ, што тут адбылося. Вось мне запала ў душу такую памяць прамова пісьменніка Владимира Орлова. І ён у прыватнасці згадаў, што бачыў рапорт НКВДистаў, якія расстрэльвалі людзей, у тым ліку пісьменнікаў. І вось там рапорт быў пра тое, што 40 чалавек у 14 гадзінаў дня, значит, забралі, ўжо 15 расстрэл выканалі і закапалі гэтых людзей на патрэбную глыбіню. Владимир Орлов сказаў, што вось так і не думалі, што закапаюць і Беларусь, беларускую мову, але не ўдалося. Але каб это не паўтарылася, трэба памятаць гэтыя падзеі, памятаць тых людзей, якія загінулі. І прыходзяць вот на это месца курапаты, у тым ліку, каб этого не дазволіць зноў. А яшчэ я запомніў, што отец Владимир, які вёў малітву тут, он казаў, згадваючы вядомы верш, казаў, што трэба у курапатах бываць часцей і бываць тут не госцем. Вось Алесь Памідораў читае таксама верш аднаго з расстраляных тут паэтаў. Нагадаю, гэта Радыё Свабода, мы вядзем рэпартаж з Курапату, з Галгоф, з месца, дзе усталяваны мемарыяльны знак памяці ахвярам, дзе усталяваны мемарыяльны камень. Уже 3-й год запар, у эту ноч з 29 на 30 кастрычніка проводится вот эта импреза памяти про тых 120 дзеячоў культуры, якія загінулі таксама у ўсіх ахвяр палітычных рэпрэсій у Беларусі. Паводле гісторыкаў гэта лічба можа быць ад 600 тысячаў да больш, чым мільён, ці нават больш. У самих Карпатах, пробачте, паводле гісторыкаў можа ляжаць от 30 тысяч до больш, 250 некаторыя называюць тысяч. Но дакладную лічбу высветліць немагчыма, бо архівы КДБ дагэтуль закрытыя, і можна толькі меркаваць по розных іншых крыніцах. Калі ўжо шансаў будзе мала, калі з усіх бакоў навала, у зврочнай роспачы багоў я запалю ахвярны касцёр. Глядзі, як у люстра у гэты дар, у ім пясняр, у ім махляр, у ім і жах і хараство, гары, гары, ахвярны касцёр. У ім спеў бясконцы, чуеш, бясконцы танец з любай, бясконцы крык ці крыўда, бясконцая малітва. Хоць знічка цемру апякла, але замала нам святла, але замала нам цяпла, дык няхай на дровы пойдзе кроўны, а мы па ідалах сумуем, а мы каханых не шкадуем, марнуем час, марнуем дні, ды ўсё стаім у сваім вагні. У ім спеў апошні, чуеш, апошні танец з любай,
апошні крик ці крыўда, апошняя малітва. Мы опякаемся здаўна, мы опякуемся спаўна. Ты нізку дроў, я нізку слоў. Гары, гары, ахвярны касцёр. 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 У ім спеў бясконцы чуеш, бясконцы танец любай, бясконцы крык ці крыўда, бясконцая малітва. Ну, ось Помідоров закончив своє виступлення, а Дмитрий Дашкевич, який починав эту імпрезу, знову взяв мікрофон. Але, напэўна, тым людзям і дакладна было значна неўтульней, калі іхнія целы кідалі в безыменныя курапацкія ямы. І я думаю, гэта самае мінімальнае і самы мізер, што мы можам сёння зрабіць з вамі у памяць пра тое, што яны рабілі і тую ахвяру, якую яны прынеслі. Гэта пастаяць некалькі гадзінак у курапатах. Цяпер будуць мець слова, я вельмі прашу вытрымоўваць рэгламент 3-4 хвіліны. Александр Федута, літаратуразнаўца, Алексей Шейн, пісьменнік, Зміцер Строцаў, паэт і Яўген Змушка, музыка. У 1937 годзе Савецкая імперія урачыста адзначала 100годдзе з дня забойства паэта Александра Пушкіна. Імперія заўжды спачатку забівае сваіх паэтаў, а пасля святкуе іх забойства як найвелічэйшае свята. Ствараліся арганізацыйныя камітэты па ўсёй савецкай краіне. У Беларусі такі камітэт узначальваў народны паэт Янка Купала, які яшчэ не ведаў, што яму застаецца жыць толькі 5 год. Ён размяркоўваў, хто з маладых паэтаў і які твор Пушкіна будзе тлумачыць. І галоўную кнігу Пушкіна, роман у вершах Евген Онегін, ён даручыў патлумачыць маладому паэту, якога ён лічыў аднаго з найлепшых, Алесю Дудару. Дудар яшчэ не ведаў, які лёс чакае яго. І не ведаў, які лёс чакае рукапіс ягонага пераклада, які будзе надрукаваны у год 80годдзя гібелі самого перакладчыка, 80годдзя той самай ночы паэтаў. Але калі ён перакладаў сцэну гібелі паэта Владзіміра Ленскага, мажліва, ён прадбачыў і ўласны лёс. Ляжаў ён ціха, незвычайна быў томны мір яго чала. На вылет пад грудзямі рана, кроў цёплая з яе цякла. У гэтым сэрцы за хвіліну натхненне білася няспынна, надзея, помста і любоў. Жыццё кіпела, грала кроў. Цяпер быў у хаце апусцелай, усё стала цёмна, ціха ў ім. Яно замоўкла назаўсім. Пакрыты вокны крэйдай белай, і гаспадыні не відаць. А дзе яна? Хто можа знаць? Магчыма,
што для славы яснай, для шчасця ўсіх радзіўся ён, і ліра, змоўкшая дачасна, грымучы безупынны звон магла ў вяках узняць. Паэта, магчыма, на ступенях света чакала слаўная ступень. Яго многапакутны цень, магчыма, захапіў з сабою святую тайну. І для нас той жыватворчы светач згас, і за магільнаю мяжою яму нячутны славы звон, благаславенне ўсіх плямён. Але рукапісы не гараць, і рукапіс гэтага пераклада быў надрукаваны дзякуючы няспыннай працы нашай вядомай літаратуразнаўцы і настаўніцы Ганны Севярынец. Дзякуй ёй за гэта. Дзякуй за гэта яшчэ і таму, што паэты застаюцца жывымі, пакуль мы чытаем іх вершы, пакуль мы памятаем пра іх, пакуль мы разумеем, кім яны з'яўляюцца для нас, і баронім сваіх паэтаў. Дзякуй ім за тое, што яны былі. Дзякуй ім за іх радкі. Дзякуй за тое, што нават адыходзячы, яны застаюцца светачамі для нас. Толькі што прагучаў урывак з перакладу Алесі Дудара, паэмы Яўген Анегін Пушкіна, які прачытаў Александр Сядута, літаразнаўца. Пакаянне, пра асэнсаванне. А зараз Алесь Шейн, пісьменнік беларускі, выступае. Мы сёння ехалі ў машыне сюды з Александром Сядутам разам і узгадывалі, у каго хто быў забіты, хто быў расстраляны, ягоныя сваякі, сваякі ягонай жонкі, мае дзяды, которым напісалі, што яны нават і не былі расстраляны, нібыта яны былі арыштаваны на 10 год без права перапіскі і памерлі проста сваёй смерцю. Потым аказалася, што расстраляныя на каляду 37-го года. І гэта сапраўды трэба памятаць і разумець, што вот эта жудасць, якая прыйшла на беларускую зямлю, яна не ўзялася з ніадкуль. Гэты сталінізм, ён не ўзнік у адно імгненне, проста невядома адкуль узяўся з паветра. І тое, што перажывалі мы, перажывалі беларусы, у нейкім падобным сэнсе перажывалі іншыя народы. Кітай пры Мао Цзэдуня, Паўночная Карэя ў нейкім сэнсе зараз перажывае. Перажывалі іншыя краіны. Вот это асэнсаванне, усведамленне бяды, якая прыйшла, прычын гэтай бяды, яно даганяе нас і сёння, яно прымушае нас задумацца і сёння, адкуль это ўзялося, чаму. Вось гэтае зло, якое жыве ў сэрцы чалавека, дай яму толькі волю, неважна, пры рэжыме нацысцкім, пры рэжыме камуністычным, яно адразу вылазіць наружу. Помніць гэта, усвядоміць гэта, пакаяцца ў гэтым, асэнсаваць — это наша з вами задача. Задача наша з вами пакалення, як немцы, калісьці яны асудзілі нацыянал-сацыялізм, так задача наша з вами пакалення асудзіць вось тую прычыну, паводле якой косткі ляжаць зараз на гэтым пагорку курапацкім. І зноў жа, это не толькі сталінізм, это штосьці больш шырокае, штосьці больш глобальнае, якое пролезла, праявілася сваё, паказала свой звярыны воблік у розных краінах, у розныя часы. Тая злая ідэя, не толькі сталінізм, марксізм, ленінізм, называйце як хочаце, это тое бязбожжа, якое вылезла. Імёны курапацкіх ахвяр мала каму вядомыя. Імёны курапацкіх катаў гучаць у назвах вуліцаў, плошчаў. І мусім, прыходзячы сюды, вяртаючыся дадому, размаўляючы з калегамі па працы, мусім рабіць усё, што ад нас залежыць, каб усё памянялася. Хтосьці некалі сказаў, што лепшы помнік ахвярам — гэта адсутнасць помнікаў іх катам. І няхай так станецца ў Беларусі ў хуткім часе.
Это был письменник Алексей Шейн. Зараз Дмитрий Строцев будет снова читать урывок с Мойши Кульбака. А я хочу взять короткий комментарий у Дмитрия Дашкевича. Но он занятый, покуль он читая. Послушайте, как этот идишский еврейский поэт любил свою землю, свою Беларусь. Вот мы знову з Дмитра Дашкевича. Я спробую у його взяти коментар. Дмитрий, я поглядел по интернету. Минулая акция собрала около 100 человек. Сегодня в эту холодную, такую вот трагичную ночь я бачу тут уже 200, может 300 человек. Что отбывается? Чему сюда идут люди все больше и больше? Ну, відаць, іх напаўняе перажыванне пра тое, што цяпер адбываецца ў Курапатах. Отбывается в Куропатах. Вот это импреза, нечто еще больше значит. Увогуле тое, што адбываецца вакол Курапатаў 3 гады. Маете на увазі и оборону Куропатов, и эту ресторацию, и все разом, да, и крыжи. 18-го вывернутыя крыжы. 3-й год гісторыя задае нам пытанне, што такое Курапаты для вас. Я ўсцешаны, што людзі на яго стараюцца адказаць. Вы вельмі пранізлівы такі допіс зрабілі вось напярэдадні гэтай імпрэзы, і магчыма і людзі таксама адгукнуліся на гэта. Дзякую вам, Дміцер, дзякуй. Это Радыё Свабода, Олег Грузович. Мы працягваем рэпартаж з імпрэзы, прысвечанай Дню расстраляльных паэтаў. І вось зараз гучыць верш Мойши Кульбака. Тут один за другим выходят литераторы, письменники, поэты, литеразнавцы и зачитывают творы загинулых поэтов и литераторов. У тебя все просторнее, чище, яснее, вспыхнет солнце, и вербы заплачут, одет синевою, мокрый лес будет странен макушкой своей огневою, далеко ляжет свет на луга, на крестьянина в поле, травы пахнут, сияют и плачут от счастья и воли. Тают клочья тумана, сны трав и дерев над лугами, а плоты не торопятся, вместе плывут с берегами, вместе с ними округло сворачивают по старинке и выпаривают шалаши из соломы росинки. Курит дед свою трубку, лежит, наслаждается миром, а земля так мощна, так сверкает лоснистая жиром, и полей, и болот зеленеет, желтеет граница, лен дрожит на янтарных своих стебельках и струится, зелень грядок картофельных светится матово тихо, в белых крапинках розовая веселится гречиха, брызжут соки земли, все твое существо опьяняя, прет из веток, из трав, из корней жизнь, покуда немая, так что дед не выдерживает и от счастья земного, трястя батьку кричит твоего, рассмеется и снова, трястя матери рявкнет твоей, сыновей он разбудит, и увидят они, что весна всюду рядит и судит, да и сам ты наполнен весной, летящей по свету. Боже, что-то творится, чему и названия нету. Царство деду небесное, так вот гонял он плоты, так извили, и в нем он входил до ночной темноты. Колья вбиты в песок, стать на отдых пора в вечеру, и дядья сжигают на каждом плоту по костру. Вот сидят они подвое молча, их усталь тяжка, круглый розовый хлеб поломав, борщ едят из горшка. Тихо-тихо вокруг, только влажно бормочет поток, только звонкий огонь распускается, точно цветок, только время от времени рыба сигает со дна, и тяжелая красная на небо всходит луна. Перевод с идиша Семена Липкина, 1921 год. Ну, ось прогучав уривок Мойши, з верша Мойши Кульбака, і зараз чергова музика буде грати. Нагадаю, уже годину у Куропатах працягваецца імпрэза, прысвечаная Дню расстраляльных паэтаў. Гэта ўжо трэцяя імпрэза.
такая, и збирае на все больше людей. Зараз уже некалькі сотен тут людей пришло с лампадками, стоять люди. На шибеніцу вздовж Так само тут стоять ведется трансляция, вось на экран справа, и можно поглядеть о тым, что набывается на самой Голгофе, крыху далечині. Тотальные лозунги своего святотатства. Доброохотно стать на колени. Где живе Беларусь, там помирая громадство. Там одни марш-парады, там не мои поколения. У городе этим мусить зостаться живым элементом серед декораций. Эксперименты завершены марно, уздымай руки. Небо, не подмани меня с тобою на ты. Были калибру однолького иного колору, полно стаканами, пустыми вокзалами. С тобою на ты были, так не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня. Далі що буде ефектом плацебо, гэтый город стримає і накриває на повні груди з кожним новим уздихом. Легшей, легшей. Небо, не подмани меня с тобою на ты. Были калибру однолького иного колору, полно стаканами, пустыми вокзалами. С тобою на ты были, так не подмани меня. Не подмани меня с тобою на ты. Были калибру однолького иного колору, полно стаканами, пусто вокзалами. С тобою на ты были, так не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани. Я хотел быть спынены, але ніхто так і не наважыўся спыніць. Я просто хотел праверыць, дзе скончваюцца межы дапушчальнага. Я просто правяраў гэтую рэальнасць на наяўнасць рэальнасці ў ёй. І па сённяшні дзень я ўпэўнены, што яе папросту не існуе. Дзесьці там у тваім пакоі да столі і ржавым цвікам прыкалочаны мройны небасхіл. Час от часу отчуваю руки дивные, як тебе я знов губляю, як теперь не соромно. Небосхил, светокраи, тут и там сам выбирай. Нема сил, сам бывай.
Почнемся помбач разом, одразу і усім. Так тривала твоя фраза у моей голове. Небосхил, светокраи, тут и там сам выбирай. Нема сил, сам бывай, я для таю выбирай. Приїзді у Куропатах співає Дмитрий Смушка, Євген Смушка, пробачте, з групою «Мутная Вока», а я ось знайшов на толпі нашу легендарну оборонцю Куропатов Ніну Багінську і попросив її розказати, як її складывался сьогоднішній день, бо ми ведаем, що ці мероприємства, присвяченные Дню памяти ахвяраў палітычных рэпрэсій, яны праходзілі не толькі ў Куропатах. Была акцыя каля КДБ, а раней яшчэ актывісты руху «Разам» такі шлях па месцах рэпрэсіяў па Менску рабілі. І вось Ніна удзельнічала. Раскажыце, дзе вы былі, што вы бачылі і як рэагавалі людзі, можа, на вашу акцыю? Сёння я долучилася до инициативы Вячеслава Сивчика объезд всех мест, больше-меньше крупнейших, похованию ахвяр сталинизма, геноцизма, цирюзма, подчас репрессий сталинских. Мы почали в 11 годин с Кальварийского костела. Вот там менавіта так само есть похование. Я подошла до могилы Игнатовского, где там ушанован он, долучилась до наших своих сябров, которые там уже были, с нашими стягами червоно-белыми, со зничками, с кветками ушановали. Потом оттуда мы поехали по всем тем местам, где были расстреляны и репрессованы наши люди. Як ви, з червоно-білим стягом їздили? Як? Так, я ехала с червоно-белым стягом. И с кветками. У інших так само были кветки. Червоный стяг был не только у меня, и у інших людей. Вас не щипали, міліціянти вам не перешкоджали? Не перешкоджали. Но вельми сумно. На тих містах, де ми означили, треба проводити розкопки, а там зробили дитячі пляцовки. Це де? Ось.
Вось там, дзе Цівалі. Цівалі, так. Вось, в районе Прытыцкага. Вось тым часам Євген Смушка закончыў свой выступ. Теперь мы поехали на Благоўшчыну, на Тростянец, потым на парке Челюскінцев. Таксама непрыемна было глядзець, бо менавіта будоўля пачалася. Крыж там стаіць. Гаспадар Ніна, прабачце, мы далей будзем весці рэпартаж, да? Вось Зміцер Дашкевіч абвяшчае чарговага выступоўцу. На пытанне, чаму ты тут сёння? Яна сказала, я зразумела пасля крыжалома, што немагчыма проста гаварыць. У Беларусі цяпер надышоў той дзень, калі немагчыма проста казаць. Проста нешта напісаць у сацыяльных сетках, проста чамусьці абурыцца. Прыйшоў дзень, сказала Ганна Северынец, это вельмі так мяне кранула, калі ўжо трэба выйсці. І вялікі дзякуй кожнаму, хто сёння прыйшоў, каб такім чынам засведчыць гэтым злачынцам, якія сёння пануюць. Ведаеце, 82 гады таму яны скідвалі целы в акрываўленыя ямы, а зараз яны стаяць там пад соснамі ў лесе. Хто пройдзецца, паглядзіце. Зараз яны камеру тыкаюць, вось гэты чалавек, паглядзіце. 82 гады таму ён скідваў з такім жа поспехам цела ў яму. Цяпер ён здымае, тут стаіць. І дзякуй, што мы прыйшлі, каб засведчыць гэтым зладзеям, былым зладзеям, каб засведчыць небу і пеклу, што мы ёсць. І мы ўваскрэслі ў гэтых курапатах. Дзякуючы таму, што мы памятаем. Цяпер Ганна Северынец выступіць пісьменніца, Алесь Біляцкі, праваабаронца, Зміцер Бартосік, паэт, і Зміцер Вайцюшкевіч, музыка. Вось ідзе да мікрафону Ганна Северынец. Сёння яе згадваў Александр Я прачытаю Сядута. два вершы, адзін ужо сёння гучаў, але ён такі важны, што я не баюся яго паўтарыць. Ізі Харык, пераклад з ідыш Аркадзя Куляшова. Верш напісаны ў 1926 годзе. Адсюль крычу і сэрцам, і душою наступнага далёкім жыхарам. Хай сённяшняе нашае зямное жыццё, быццё не здасца цудам вам. Далёка там, у прышласці шчаслівай, шукаць для нас не ўздумайце акрас, не аздабляйце лірыкай гуллівай. Легендамі не карануйце нас, не карануйце нашыя галовы карункамі, сатканымі з святла. Мы тут былі, мы тут жылі сурова, і праўда нас суровая вяла. Мы першыя цагліны закладалі, і кожны ў мур цаглінай лёг жывой. І мы да болю ў сэрцы смуткавалі, а пары крыл мяцежных за спіной. Праз пыл руін мы рушылі калоннай, з'яднаныя ў адзіную сям'ю. І суджана яшчэ было адно нам пакінуць з песняй гэтую зямлю. Таму і шлю без смутку, без тугія ад нас, ад акрываўленых наказ. Таму крычу я ўзаўтра, дарагія, крылатыя, не карануйце нас. І другі верш прачытаю свой, прысвечаны Алесю Дудару. Я достану твае паперы, пад рукою радок дрыжыць. Яны зносяць крыжы, Шурка, над табою зносяць крыжы. Роўны почерк, тугія кропкі, устрывожаны неспакой. Я ж таксама не верыў, Ганна, аж да самае ночы той. А тады, дык звязаны ж рукі, як пакласці апошні крыж. Я таксама не верыў, Ганна, перадаем усё бачна звыш. Праз стагоддзя, праз два, хай потым. Ратаванне пакіньце нам.
бо навек тэлефонным дротам рукі вяжуць ля гэтых ям. Гэта была Ганна Северынец, яна прачытала верш і Зіхарыка, аднаго з расстраляных паэтаў тут, у Курапатах, і свой асабісты верш. А цяпер праваабаронца і літаратуразнаўца Алесь Беляцкі таксама выйшаў да мікрафона. Ён кажа, што будзе чытаць. Псевдонім Леон Случанін. Леон Случанін нарадзіўся ў 14 годзе на Случыне, скончыў Менскі педінстытут, год папрацаваў настаўнікам і ў 21 год, у 37 годзе быў арыштаваны, абвінавачаны ў антысавецкай дзейнасці, асуджаны на 10 гадоў. У 39 годзе яму ўдалося шчасліва быць вызваленым, пачалася вайна, ён працаваў настаўнікам у Слонімскай газеце журналістам. У 44 годзе выехаў у Нямецчыну, у 45 годзе вярнуўся ў Беларусь, быў арыштаваны, асуджаны на 15 гадоў. Адсидзеў 10 гадоў, быў вызвалены ў 55 годзе і быў нямым сведкам тых катаванняў, быў сведкам свайго пакалення, расстралянага пакалення, памёр у 95 годзе. Верш называецца «Цяжка жыць». Цяжка жыць за калючым дротам, пад няспынным разгулам пакут, што нібыта свінцовым шротам набалелае сэрца пякуць. Прайшачыш апошнія сілы, разам з гуртам сяброў небарак, і пляцешся, як старац сівы, з катлавана смярдзючы барак. Каб хоць як супакоіць лантух, поснай ежаю лагерных скнар, заліваеш туды баланду і не злазіш да раніцы з нар. Толькі ў гэтым твоё збаўленне, повін стогну смярдзючы катух. Чтоб ножом паласнуць па вене, дрэйфіш, веры агонь не патух. Верыш снам, прадчуванням верыш, канчаткова не траціш надзей, што нарэшце расчыняцца дзверы пад напорам жыццёвых падзей. Тут не месца высокім дактрынам, тут гуманнасць пад хвост кату. На світанні нарадчык дрынам на развод выганяе катух. Мацюгі вылетаюць шротам, набалелае сэрца пякуць. Цяжка жыць за калючым дротам, пад няспынным разгулам пакут. 54 год, Воркута. Гэта быў праабаронца і літаратуразнаўца Алесь Беляцкі, які прачытаў верш «Цяжка жыць за калючым дротам» аднаго з паэтаў, які цудам выжыў падчас рэпрэсіяў, але зведаў іх. А цяпер пісьменнік і журналіст Зміцер Бартосік падышоў да мікрафону. Але ведаючы лёс Астапенкі, гэты верш слухаецца. Не рыдай так безумно над ним, хорошо умереть молодым. Не рыдайте так жалостно над могилковой песнею, так жыццё оборвалася, так хвилины пронеслися над крутыми отхонами, огоньками узлетными. Дни пройшли у натхненности, смерть у тихой самотности. За ходою імпэтнаю зніклі межы купчастыя. Гэта доля паэтава, неразгадная, частая, з буравеем і холадам, з песняй сэрца музычнаю, паэтычная моладасць і кананне трагічнае. Не рыдайце так жаласна, струнаў чыстыя россыпы, колькі іх абарвалася і назад не звароціцца, колькі знікла з сутоннямі, жаваронкамі веснямі, з залатымі імёнамі, з незапомнымі песнямі. Будзе новая моладасць, будзе з постаццю новую, з буравеем і холадам, і з усмешкай вясноваю. А жыццё абарвалася, і хвіліны пронесліся.
Не рыдайте ж так жалостно над могилковой песнею. Наступны верш Аркадия Куляшова яны сябравалі ўтрох. Остапенко, Юлий Таубин и Куляшов. Двое не перажили 37-й. Куляшов все жыццё пісаў ім листы. Сябры мае, под пустак дыванами, ці не абрыдла безназоўнасць вам? Дзе дзверы, што замкнуліся за вами? Як вас знайсці, якіх пытацца брам? Маўчыць нябыт каменных пліт паважных, дзе з надпісаў дажджы змываюць пыл. Там я блукаў, але імёнаў вашых не адшукаў на вокладках магіл. Няма куды сваю жалобу скласці ні жонкам, ні знаёмым, ні бацькам. Сябры мае, хіба аб гэтым шчасці у маладосці мроілася нам? Вяло нас музы строгай блаславення на шлях цяжкі, ды што казаць аб тым? Я ваша памяць, вы маё сумленне, я дрэўка, вытрывалы сцяг на ім. Гэта быў Зміцер Бартосік, ён прачытаў верш паэта Остапенкі і Аркадія Куляшова, які сябраваў з гэтым рэпрэсаваным паэтам, а цяпер музыка Зміцер Вацюшкевіч ідзе да мікрафона і будзе граць сваю песню. Где мой край? Там, где вечную песню пяе беловежа, там, где днем на заходе помнить ворожую кровь, где на узвышшых новоградских дремлют суровые вежи, и вишневые хаты глядятся в широкий Днепров. Ты ляжешь там, где синяя Припять ласкаво веется, где София плыве над двиною небы корабель, там, где сердце мое с першим кроком, як молот, заб'ецца, калі б нават сляпым і глухим я прыйшоў да цябе. Што сляпым, нават мёртвым успомню высокія зоры, над ракою чырвонай і цьмянай палёт кажаноў, белы ветрась на гордых, на сініх, як мора азёрах, і бары акіяны, і неба разлівы ільноў. Где мой край? Там, где люди ніколі не будуць рабамі, што за полюку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, где асілкі хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі, а мужчыны, як скалы, ударыш і зломіцца меч. Где мой край? Там, где мудрые продкі ў хвоях паснулі, где жанчыны, як радасны сон у стагах на зары, а дзяўчаты, як дождь залаты, а сівыя матулі, як жніўё з павуціннем і добрае сонца ў гары. Там звіняць неўміручыя песні на поўныя грудзі, там спрадвеку гучыць моя мова булатны клінок, тая гордая мова, якую і тады не забудзем, калі сонца зямлёю ў апошні заглыбіцца змрок. Лай, лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай. Ты наш край, ты чырвоная груша над дзедаўскім домам, лістападаўскіх знічак густых фасфарычная раць. Ты наш сцяг, што нікому на свеце, нікому не дамо абсмяяць, апаганіць, забыць ці мячом заваяваць. Мы клянёмся табе,
баразной сваёй першай на полі. І апошняй раллёй, на якую упадём у журбе. Мы клянёмся табе, што ніколі, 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 так ніколі не кінем, не кінем, не кінем цябе. Лай, ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла, ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла, ла-ла-лай. Зараз у паузочку поговорим с Олесем Беляцким, правоабаронцам і літуразнаўцам, які выступіў сёння, вось так само зачитываў стихи. Я памятаю верш, які вы прочитали, Олесь. «Тяжко жить за колючим дротом». Кто это автор? Левон Случанин, белорусский поэт, один з когорти репресованих і розстріляних білоруських поетів, якому судом удалося вижити. А моє питання про те, ви ж так само були за колючим дротом, у Бобруйській колонії були 2-3 роки, так уже? Ну, Лукашенковський дрот у порівнянні з Ось моє питання про те, так, що все ж таки відрізняє теперішнє знаходження за дротом від того, чи є принципове відродження, чи ні? Бо... Тоді були колючки, а зараз мотильки колючі, такі гострі, як бритвочки. Але ось я недавно читав, що український режисер Олег Сенцов сказав, що про російську тюрму, що ГУЛАГу нема, але от це відносини до в'язня, до скотини засталися. Ось у білоруській в'язниці так чи ні? Ну, ён сидзеў у значна горшых умовах, чым сидзеў я, бо беларускія турмы з расійскімі все ж таки не параўнаць, там яны больш такія жорсткія, больш нечалавечыя, і яны пазаставаліся у цяжкіх зонах, на Воркуце, у Пермі, вось там на Сібіры, вось, дзе сапраўды даволі цяжка адбываць гэтае пакаранне, вось в этом плане у нас все ж таки не так все кепска. Ну, і... А адносіны да вязня засталіся ці не? Адносіны да вязня засталіся, але я думаю, што все ж таки сацыялізацыя беларускіх турэмшчыкаў большая, чым расійскіх. Калі тыя сядзяць у лесе там і ходзяць размаўляць з медведзямі, вобразна кажучы, то нашы жывуць у гарадах, іхнія дзеці ходзяць у звычайныя школы, яны таксама як бы жывуць у звычайным асяроддзі, і гэта адчуваецца на атмасферы все ж таки турэмшчыкаў саміх, вось, але праблемы застаюцца, бо сама система турмаў і сама система пакарання ў Беларусі, она мае свае карані менавіта ў тых часах, яшчэ ў савецкіх часах і ў сталінскіх часах. Сапраўды адносіны да чалавека непаважныя, і галоўная задача турмы все ж таки не ізаляваць чалавека, скажем, і можа быць яго перавыхаваць, а пакараць чалавека, які знаходзіцца в ізаляцыі. І зараз гэтае пакаранне больш адбываецца псіхалагічным ціскам ці рознымі іншымі ціскамі, якія в тым ліку арганізоўвае турэмная адміністрацыя ці самі там зняволеныя. Але вы выжылі ў тых умовах, так, і працягваеце і жыць, і працаваць, і праваабарончай дзейнасцю займацца, і пісаць, наколькі поспехаў вам даліся. Беларуская турма ў параўнанні са сталінскай гэта все ж таки зусім іншы свет. Трэба разумець, што ў сённяшняй турме можна вытрымаць сённяшнюю турму, яе баяцца няма чаго. Добра, дзякуй. Олесь Беляцкі, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна». Тым часам працягваецца наша імпрэза. Зараз Андрей Хаданович. Сябры, калегі, я таксама буду чытаць паэтаў, паэзію якіх немагчыма расстрыляць. І хай першым будзе таксама Юлі Таубен. Гэта фрагмент з паэмы Таўрыда. Гэта пра гнаных пагромамі яўрэйскіх эмігрантаў. Некаторым з іх
удалося уратавацца яшчэ з расійскай імперыі перад сталінскімі расстрэламі і перад Халакостам. Толькі сонца праменняў крыж, акуне у акіянаў соль. Капітаны ідуць на брыдж і ўзіраюцца на бусоль. І як палошча дзікун пасад, гумаваныя іх плашчы. Пасажыры глядзяць назад, там іх бацькаўшчына ляжыць. Вы, што слёз пралілі струмкі, смерць пабачылі сам на сам. Праваджаюць вас мертвякі і кідаюць здалёку, і ківаюць здалёку вам. Выплываюць з-пад хваль густых, наплываюць на параход. Капітан, ты не бачыш іх? Капітан, паглядзі на ўсход. Капітан загарнуўся ў плашч. Моцны ветер яго прабраў. Ён не чуе, як ціхі плач падымаецца з морскіх траў. Ён не бачыць, як дзіды рук расстаўляе над морам смерч. Як вядзе гэты дзікі рух маладая красуня смерць. Другі паэт, старэйшы за яго, таксама беларускі яўрэйскі паэт, ён пісаў на їдыш. Ён паверыў у савецкую Беларусь, зорка берлінскіх, віленскіх салонаў яго на руках праважалі на цягнік. Праз некалькі год на беларускіх уже фотаздымках Мойша Кульбак выглядаў на 20 гадоў старэйшым. Не туды і не да тых ён прыехаў, не тым ён паверыў. Праз некалькі гадоў у адзін дзень з Юліем Таўбінам яго расстралялі тут у ноч на 30-го. Але я прачытаю кавалачак, невялічкую паэму ці вялікі верш «Свет». Паглядзіце, як гэтыя людзі да запамарокі любілі жыццё і хацелі жыць. Свет. Тысячы абліччаў і прыкмет, мільён дарог да роднай мэты. Іду, не ведаю куды, ды прагну ведаць, хто і дзе ты. Я, гэта ты. Тым саладзей, чым больш суровы кліч тваіх раўнінаў, б'е ў сэрца, як папрок. Хачу прыпасці да тваіх грудзей з раслінаў, з чарназёму, і быць з табой, і цалаваць твой крок, што прывядзе дадому. Свет, крочу да цябе, мой дар, мой скарбе, злятае з плеч цяжар, і хмельная бруя за светлынёю ўслед нясе, і ў кожнай сцежцы, кожнай фарбе. Ты, гэта я, святло не гіня, схаванае ў людское цела, старым віном, у гліне, у збане, а звонка б'е з глыбінь у далячыне. Свет, шматгалосая капэлла, ува мне ўскіпела, і з мяне імкне. Свет знікнуў у распяяным небасхіле, без клеткі плоці, нежывой, растану у зыркай ноце, вечнай пылі, ці проста лягу паміж іншых твой каменчык на магіле. Юлі Таўбін, Мойша Кульбак. Это был поэт Андрей Ходанович. Прочитал верши Юрія Таўбіна і Мойші Кульбака, якія Владимир Некляев, Голгофа. Тут курапалі. Верш напісаны пасля 82 гады таму. у дзень зносу крыжоў А Зміцер 4 Ташкевич. красавіка 19-го года. Я так разумею, читаю Голгофа. верш Владимира Некляева. Ідзеш наперад, пазірай назад. Былое стуль за будучыняй сочыць, і калі ты яму зірнеш у вочы, убачыш там, як на Голгофу кат, паперадзе тваёй ахвяры крочыць, альбо ідзе ўслед за ёй. О, Беларусь, айчына, што з табой? Увесь свой шлях, свой час, свой век ідзеш ты паміж двух крывавых рэк.
наполненных то заходом, то усходом. И той, кто тут глумился над тобой, теперь над Богом чинить здек. Глянь на яго, жахніся, чалавек. Ты чуеш стогны, гэта курапаты. Там выварочваюць крыжы з магілаў каты. Так у вар'ятні вочы з-пад павек жахліва выварочваюць вар'яты. Маліся, бойся Бога, чалавек. Як не нявечыў час, не рваў, не сек, усё ж спасцігла ў часе чалавецтва. Што горш за ўсіх, якія ёсць калек, калецтва сэрца і душы калецтва. Старонку гэту час не прагарне. Хай нават летапісцы ўсе наняты, яшчэ гукнуцца кату курапаты. Калі яго расплата ад мяне, дзяцей ягоных не мяне расплата. За святататства, сатанінскі смех на могілках, дзе стогн, дзе плач гаротны, тут на Голгофе веха наших вех. Вялікі пост, Вялікдзень, страшны грэх, смяротны грэх, нібы прысуд смяротны. Дмитрий Дашкевич прочитал верш Владимира Некляева. А я хочу поговорить тем часом с музыком Александром Помидоровым. Александр, пробачьте, Олег Зилович, Радио Свобода. Мы хотим тут паузу скористатися і можливості поговорити з вами. Які у вас ураження від сьогоднішньої імпрези? Ви виступили видатно, чудовно, так, енергічно. І зараз такі вірші гучать енергічні. Які думки? Думки одни, что это, с одного боку, что это вельми добро, что мы памятаем, и что нават тут доводится шутить на того, что детей привели за собой. Вельми добро, что тут шмат малых детей. Бо треба, каб гэта ведали ажно з маленства. Бо гэта тая частка культуры і гісторыі, якую, ну, напрыклад, скралі і выдралі з майго маленства, з майго жыцця. Я уже казаў про тое, што я жыву на той самай вуліцы і ў тым самым раёне, дзе катавалі, дзе не ў адным будынку. Это якая вуліца? Гэта інтэрнацыянальная, гэта плошча Свабоды. Там некалькі месцаў, дзе катавалі людзей. І калі ты гэта дазнаешся ў свае 13... Вы лічбу называлі нават? Вы нават лічбу называлі? Так, гэта будынак інтэрнацыянальная 29. Гэта таксама зараз Кірыла Мефодія была гауптвахта гарнізонная, там таксама катавалі. Гэта гасцінны двор Свабоды 4. Гэта так адбылося. Калі ты аб гэтым дазнаешся свае 13-14 год, аб гэтай ты не можаш забыцца. Пры тым, што ты спрычынены да гэтай культуры, пры тым, што ты габрэй, і закатаваныя былі таксама і габрэі, якія пісалі пра Беларусь, пра гэты край. Про гэты город и про гэтыя вуліцы. А вы на ідыш не читаете? Не, на ідыш я не читаю, на жаль. Ну, але читаюць моя родная. Дякую, великий Александр. Дякую вам. Нема за што. Это был Александр Помидоров, музыка, лядовий белорусский, який виступив тут на імпрезі в Куропатах. Нагадаю, Радіо Свобода везе репортаж з Куропатов, где проходит імпреза, присвячена Дню расстрелянных поэтов. Это было 82 года тому. В эту ночь, с 20 на 30 кастрычника, больше за 120 діячоў культуры, громадских діячоў. В Думнику там были чиновники высокопоставленные, были расстрелянные литерально за одну ночь. И вот потом, в 80-е годы, в конце 80-х, початку 90-х, доследчик, историк и письменник Леонид Мараков, племянник одного з расстрелянных тут поэта Валера Маракова, знайшоў гэты спіс у расійскім архіве. Спіс быў падпісаны Сталіным і Молотавым. І вось там былі гэтыя больш за 120 прозвішчаў. Нам вера дапаможа, ён гэты край у спадчыну нам даў. Отец, прими сынов твоих молитву.
наш закатованный край, штандарт Христа на славе дед на битву незломный дух, и непохисность дай, штандарт Христа на славе дед на битву незломный дух, и непохисность дай. Повстань, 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 моя земля. Петр, добрый день. Расскажите кратко про ваше ўражанне ад гэтай імпрэзы, ад гэтага вечара. Ну што ж, ўражанне, перш за ўсё, дзякую Богу, што Беларусь жыве і ёсць людзі, якія пра гэта памятаюць, таму што забыцца пра гэта не тое, што нельга, гэта трэба, каб ведаў кожны беларус. На жаль, яшчэ шмат людзей пра гэта не ведае, пра гэтую трагедыю, але я ўпэўнены, што гісторыя расставіць усе дыакрытыкі ў патрэбным месцы і ўсё будзе вядома ўсім людзям. Праўда заўсёды перамагае. І, канешне, гэта месца, гэта як свет сведчыць, як казаў Ян Павел II, не толькі як папа рымскі, але як філосаф, што дзве самыя жахлівыя хваробы 20-го стагоддзя — гэта нацызм і бальшавізм. І гэтае месца сведчыць пра жахі гэтага. Мы мусім памятаць і навучыцца з гісторыі, каб такога больш ніколі не паўтарылася, таму што гэта велізарная трагедыя. Петр, вось тут выступаў пісьменнік Алексей Шейн, казаў пра сваіх бацькоў, сваякоў, якія загінулі, так, дзядоў падчас рэпрэсіяў. Ну і пра тое, як тут все кажуць пра тое, што трэба памятаць свой радавод, хто загінуў, як. А вы можаце згадаць чалавека, які быў рэпрэсаваны з вашых сваякоў, з вашых... Ну, у мяне амаль уся сям'я была рэпрэсавана. Мой дзед быў у гулагу за антысавецкую дзейнасць. Як его завуць? Чэслаў Бурба. Гарадзянская вобласць. Гэта па бацьку. Так, па бацьку. Дзядулі майго таты, атрымоўваецца, дзядуля мой ваяваў на фронце за савецкую армію, а бацькі моей маці з Гарадзеншчыны былі абвінавачаны за антысавецкую дзейнасць, як і шмат хто. А наогул старэйшы брат майго дзядулі быў публічна нават павешаны ў горадні як антысаветчык савецкімі бальшавіцкімі ладамі. Бачыце, зло, на жаль, яно пранікае ў гэты свет і праз розныя пастаці існуе. Нам трэба змагацца з гэтым, проста быць добрым людзьмі. Памятаеце тых людзей, можа, нейкі радавод у вас ёсць? Канешне, так, усё ёсць, усё гэта ёсць. Таму мяне гэта кранулася асабіста. Я, на жаль, я як бы займаюся музыкай, мастацтвам, але заўсёды кажу, што савецкая ідэалогія бальшавізму, на жаль, не то што не канструктыўная, ну гэта памылка. І нам гэта трэба прызнаць і ісці наперад. Я маю на ўвазе ўсяму чалавецтву. Вы будете выступать тут, так? Скажу некалькі слоў. Скажите, петь не будете? Ведаеце, сёння лічу занадта гэта мерапрыемства малітоўным, больш духоўным, не для спеваў, хоць, канешне, хто як адчувае. Дзякую. Дзякую вам вялікі. Это быў Петр Клюеў, музыка. О, Эдуард Вачыс, прывітанне. Крыху пазней мела. Зараз мы паслухаем выступоўцу. З нечуваным спакоем душы, бо я ведаў, ад роднае хаты не прыйшоў я да скаргі і слёз, дзе служылі вячэрню гарматы і дыміліся свечы нябёс. А мой бацька, як потым пісалі, пасылаў свайму сыну праклён, успамінаючы часта медалі і аджытыя тасьмы пагон. Час ішоў, на разбітыя сцэны асядала туга і туман, а падалі абвечныя сцені, праясняўся жыццёвы экран. І тады я ідэі не здрадзіў, калі штык мой іржой загараў. На нязвыклай укомскай пасадзе я гарэў, палымеў, дагараў, а мой бацька, як потым пісалі, ні сябе, ні мяне не журыў. Ён укінуў у печку медалі і пагоны з сурдутам спаліў. Адчыніў магазин на Каломне, а праз месяц ён піша ў лістох: «Прыязджай, даражэнькі, дадому, не зважай ні на што. Вельмі рад я, што сын камсамолец, але ты не зусім камсамоль. Вецер з поўначы зноўку нагоніць і снягі, і асеннюю золь.
Расцвітаюць і астры быкаска, прыгашэй іх увосень няма. Але прыйдзе на лыжах зіма, хто пазнае, дзе снег, а дзе краски. А ідэі не цьмін залаты, а імкненне не тыя ж лілеі. Я не ведаю, што гэта ты так аддаўся душою ідэям. Вецер з поўначы зноўку нагоніць і тугу, і жыццёвую золь. Вельмі рад я, што ты камсамолец, але ты не зусім камсамоль. Дзякуй. Працягваецца імпрэза. Да нас падышоў Эдуард Пальчыс, вядомы блогер. Политик уже, так можно сказать. Эдуард, замерзли, не? Нормально, нормально. Нормально. Тут уже, видать, до нуля дошло уже, к ниже, да? А я сегодня читал, что падчас леташняй акции, якая прошла также вот мирно, нібыта, да? Але вас чамусьці ў сакавіку паспрабавалі притягнуть до отказности за организацию вот леташняй акции такой же ночи расстрелянных поэтов. Чем это закончилась история? Ну, это было прямо перед организацией БНР-101 в Гродно, внезапно. Там они вспомнили то, что было месяцы назад, но я там не пошел ни на какие суды, был занят, то есть мне было больше важных дел. Просто проигнорировали, так? Проигнорировал, и там, по-моему, истекли сроки административного привлечения. Я, честно, занимался БНР-101, мне было без разницы. Так, не покарали вас? Нет, ну, думаю, нет. А теперь вот подчас, ну, у этой подготовки до этой акции вы берете удел? Ну, на мне лежит информационная работа, то есть я более на виртуальных фронтах, здесь уже много кто, то есть многие люди, видите, сколько денег собрали, мы видим, ну, технически, как все. Больше $3000, я веду, да? Да, но это пойдет и на будущие акции, ну, то есть, чтобы это продолжалось, было масштабнее, стабильнее, то есть тут каждый свое делает. Тут какие-то художники сделали красивую акцию, если видели. Да, это мне было. И поэтому очень много людей присоединяются, это очень здорово. І що потім буде, я читав, що буде справоздача дадена, куди гроші потрачені і на що пойдуть ще? Думаю, да. Думаю, Дмитрий Дашкевич все напишет, все публично сделает справоздачу. Ну и как бы и видно, что надо, понимаете, должна быть преемственность, да. То есть есть деды, кстати, 3 ноября, в воскресенье будет шествие деды, но оно с каждым годом все меньше и меньше. То есть надо тоже работать с форматами, надо находить для разной аудитории в разное время. Чем больше, тем лучше. Тут шмат молоді, я бачу, так, і ось може тому, що от це якраз ночна акція, молоді більше подобається, чим таке традиційне шествие по городу состягання? Я думаю, не то, что больше, а просто это разные форматы, по-разному ощущаются, и кому что больше подходит. Я люблю, допустим, и марши, мне нравится и такое, да, то есть и все-таки тут поэзия, творчество тоже много, все-таки молодежь не знакома даже с творчеством тех, кого расстреливали, им может интересно, они никогда не слышали про какую-то там интересную белорусскую литературу, тем более 30-х годов. Многие из кого расстреливали, они не включены в школьную литературу, поэтому они вот приходят, и Карпенко ж не пустит ничего такое. Але ну молоді ж подобаються такі креативні акції, а ось традиційним нашим акціям позиціонерів, от таким як «Дяди», там, «Чорнобильське шестя», мені здається, що не хапає ніякої креативності. Ви можете це погодитися, типа, заперечить? Ну, это проблема всех, что молодежь не идет в политику, молодежь не идет в структуры, молодежь не идет в партии, в движение. Это один большой вопрос, почему. Но и чем меньше молодежи в каких-то оппозиционных структурах, партиях, тем меньше креатива, тем меньше это. То есть это естественный процесс, поэтому там тот же... Стоп, ну вы же еще молодой человек, ну вот вы же пришли, чему? Заставляете вписываться уже в партии какие-то? Нет, ну вы же пришли в эту рух, вы активный, вы удельник, вы организатор этой импрезы. Чему, что вас подстраховывает? Ну, просто, допустим, если живешь в Беларуси, надо заниматься хоть иногда какой-то общественной деятельностью, иначе если государство, то, что не дорабатывает государство, то, что не дорабатывают чиновники, то, что не дорабатывают все эти Карпенки, приходится делать нам самим, иначе как бы, ну, мы будем деградировать. Ну, а может и добре, что держава этим не занимается.
Гвоздь взяли, обнесли плотом, держал, обнесла плотом куропаты, и уже изменилось. Хорошо, чтобы государство не мешало, да, так как оно мешает и вредит, нам приходится хоть что-то исправлять и поддерживать на нормальном уровне. Это касается не только там истории, не только политики, это, посмотрите там на экономику, но самое разное. Куда государство влезет, куда оно начнет управлять своими руками, да, там потом беда и это. Ну, во всяком разе, вот ночь расстрелянных поэтов, в принципе, вот день памяти ахвяр політичних репресій. Все это громадские инициативы, это не державные святы, какие-то мероприемства. Это якраз ідзе от народу, от людей, от тех, кто... Абсолютно низовая. И это добро, да, это... И более того, это должно развиваться, то есть не только в плане памяти исторической, то есть люди должны привыкать, что если они хотят что-то менять в разных там, в городе, в жизни, в экономике, что они в первую очередь должны рассчитывать на себя, самим пробовать, а потом уже что-то требовать от государства, иначе как бы ничего не получится. Добре, дякую велике. Это был Эдуард Пачес, это Радио Свобода. Мы протягиваем наш репортаж с Куропату, где отбывается импреза, присвященная Дню памяти расстрелянных поэтов и Дню ахвяр политичных репрессий. Ой, крижи, обереги, стережи наши силы. Ой, крижи, обереги, сбережи наши души. Ой, крижи, обереги, стережи наши силы. Ой, крижи, обереги, сбережи наши души. Сёння я стылую осень, нема ни крыжов на повесе, ни вёса на многие версты, ни тени, ни хатины. О девы, крыжи, обереги, ой, крыжи, обереги, стережи наши силы, ой, крыжи, обереги, сбережи наши души, ой, крыжи, обереги, сбережи наши силы, ой, крыжи, обереги, сбережи наши души. Белые здания стоять на раскресах, у шизым тумане, крыжи обереги, о, крыжи обереги. Ой, крыжи обереги, сбережи наши силы, ой, крыжи обереги, сбережи наши души, ой, крыжи обереги, сбережи наши силы, ой, крыжи обереги, сбережи наши души. І каб не трэба было з ганьбаю сыходзіць з гэтых лютаўскіх лужын, з гэтай будоўлі. Але Бог такім чынам уладкаваў справы, што
на 10-й дзень людзі, якія будаваліся, сказалі, тут будавацца нельга, а на 15-й дзень забралі свае бетонныя пліты, сваі і паехалі. І мы ніколі не ведаем, што прыносіць вынік, што не прыносіць, але мы адказваем на одно вельмі простае пытанне, на якое мы тады адказвалі ў 17-м годзе. І думаю, на Новый якое лидер Малого фронту, один з оборонців Куропатов, ось якраз зараз Дмитрий Дашкевич розказує про боротьбу. Я хочу у Дениса спитати, що зараз відбувається там з ресторацією, яка зараз іде, яка стадія змагання, чи є якась перспектива, що закриється ресторан, які настрої тих оборонців, які там стоять уже другий год, так, уже, хутко вже буде 1,5 года. Скажите, Денис, Ну, буду казати так, адказуючи за Молодий фронт, як ми стоїмо, не буду казати за інших. Ось, ми формат своєї варти трохи змінили. Зараз пікетуємо ресторацію на ганку. Робимо такі проривчик і там роздаємо інформацію. Ми полічили це більш ефективним, тому що автомобіль вже не спиняється. Справа в тим, що там вони заїхали, спинилися, люди вилізли, є час порозмовляти, дати інформацію. На ганку вже самого ресторану? Да. А вас пускають оховники? Нас не пускають. Ми проходимо, будемо так казати, напористо. Ось, викликають міліцію, міліція приїжджає, але вони нічого не составляють, просто побач стоїть адміністрація, і у нас є шанс порозмовляти. Без протоколів. Тому що опошнім часом протокол 1-2 у день ми отримлювали. Ось, і на ганку, ось, стоячи там, розвернути який-небудь банерчик. Така напруга, яка раніше була, криху спала, так? Да, вона спала. Справа тим, зачиниться він ці ні, ну, будемо так казати, хоча за все, що його зачинять тільки тоді, коли зміниться влада. Ось. Виступ Лукашенки, коли він сказав, що цей ресторан буде працювати. Він, звісно, підковав там Дубкову, Оховника, усіх цих Зайдасів. Ось. Ну, якби я Леоніда Лейбовича Зайдаса бачив прошлу неділю, і він зупинився, я кажу, Леонід Лейбович, поглядіть у очі і зачиняйтеся. Він мені нічого не відказав, але в очі поглядів. Взяв папірку, ну, бачно по його становищу, що йому неприємно і все це. Може бути, він би нечто і змінив, але укладені гроші, а може і, будемо так казати, указання, які звише, йому не дають нічого зробити. Ось. Тому ми стоїмо, як завсюди, з 4 годин до 8, до 9. Все залежить від обставин, які там святкування, музика, якщо нечто таке відбувається в Рушняк, ми стоїмо більше часу. Скажите, це одні і ті ж люди стоять зараз, коли ресторації поїдемо на тій вахті? Ці, може, приходять які нові, свіжі? Приходять нові, молоді хлопчики приходять, приїжджають з регіону, приїжджали з Борисова до нас були, приїжджали з Вілейки були, з Лагойську були, ну там, правда, мої знайомі приїжджали, так само постояли з нами. Ось. На даний момент я не лічу, щоб там, ну, треба шмат людей. Ось нас, наприклад, 7 молодофронтовців, ми виходимо на вахту, 7-5 чоловік, ну, нас достатково дати інформацію і нечто зробити. Ось. Ну, останні дні уже там Павел Константинович Северинец, там Дмитрий Дашкевич, ну, їх там формат калябрами не стоять, ну, так само нечто, хоч нечто робиться. Заходить ми не збираємося покуль. Ну, ось, стоять до победы уже придется, что ничего не зробиш. Дякую вам. Дякую, Денис. Саме головне, що я не бачу, що ніхто оттуль заходити не буде. І це їх пугає. Ми ось простояли ось другий год, хутко, можна сказати, почався вже третій. Ці другі вже нечто сам збився. Ось, і їх це трохи підбиває. Ну, ось, оховники міняються, наприклад, ось ті оховники, які пішли працювати, вони вже не працюють. Один, я ведаю, навіть набув книгу про Куропати, почав читати, йому навіть батьки сказали, ось, що ти там, ти ж ведаєш, де ти працюєш? Це його була розмова, Олександр, цього оховника, молодий хлопчик, там пропрацював буквально 2 місяці. І він зійшов. Ось. То есть перевиховання некоторих дітей, так? Да. Ну добре, дякую вам велике. Вам так само. Поспіхів, тримайтеся, до побачення. І зимою, і Новий год так само будете там. Да, да. Ну добре. Поспіхів вам. Ось, сподіваюся, все буде добре. Гэта быў Денис Урбанович, лідар Малого фронту, які вже ў другі год нясе варту тут у Куропатах, пікетуючы рэстарацыю «Поедем».
ён і другія актывісты пратэстуюць супраць дзейнасці этой рэстарацыі ў 50 метрах ад курапатаў. Яны указваюць на тое, што тут ішлі расстрэлы, масавыя расстрэлы людзей. І гэта ганебна, гэта насуперак маралі, якая пануе ў грамадстве. Зрабіць тут каля курапатаў такое забаўляльную установу, праводзіць забаўляльныя імпрэзы. Ну, пакуль уласнікі этой рэстарацыі яе не зачыняюць, але змаганне працягваецца. Тым часам каля мікрафону Андрей Кім, громадский активист. Он будет читать верш Владимира Жилки. Я грамнічная свечка пред Богом, тихой, сгораю молитвой, за блакитую к небу дорогу, за узрунелые зелено-рытвы всемогутный. Вось сердце поэты, за народ твой крывицкий ахвяра, дым кадильный, жар вершаў пред светом, узношу до тебе понад хмарой, мы обвеяны злой суховей, и болот душить липкой плесни, дарма зацветали надеи, дарма снили сны на продвесне. Бездорожье сблудили глубоко, потемнел темный шлях наш терновый. Не адмоў нам послать и пророка с твердой верой и словом огневым. Тишу досвідкаў тьмяных, обуджую жальбой великой, расчаши ты сивизну туману, прозияй животворным обликом. Да тебе уздыхают со мною копытом здратованной нивы, на облогах бадыльник з лозою и чарот понад ставом шумливый. Уздыхая коровка худоба и овечка на голым попары, а коняка схиляешь жалобой голову под неизмерным тяжаром. Узглянися, злітуйся над ніцем, мое горе усюды, мои слезы, в дождях навальницы, мои енки у стогне народу и туга моя, с ветром на поле моя смага гаючей крыницы. Няхай буде и правда, и воля, твоя воля народной землицы. 1925 год. Это был громадский активист Андрей Ким. Он так само читал верш одного из расстрелянных поэтов Жилки. Цемра над маёй зямлёю. Не зыходзіць, не зыходзіць. Быццам маць свайго дзіцяці. Не знаходзіць, не знаходзіць. Усё чакаем. Цемра над маёй зямлёю. Усё зручнее і зручнее. Маці сваёй адзінотай усё п'янее, ды п'янее, усё чакаем. Ты не верыш, я не веру у бессмяротнай шэрай зграі. Няма гэтай маці болі, а дзіцяці ўсё блукае ды чакае. Вочы звыкліся да цемры, з тварам брудным весялімся. Ды навошта ўсім нам вочы, калі праўды мы баімся ды чакаем. Няхай так дажылі до весны, няхай так наши хворые сны, няхай так наши стежки зникают, и мары, и думки, и словы змаўкаюць. Няхай так не злічыць нам ахвяраў, няхай так
Мы боимся пожару, нехай так. Лепей нам промолчать, а не долю болю на волю змянять, нехай так. Нехай так. Позрывали крыжи, нехай так. Ляпошині мяжи, нехай так. І ми просто ляжим, не змяняючи хуткасны звыклый режим, нехай так. Мы стрываем падман, нехай так. Нам потребен туман, нехай так. Мы боимся турмы, мы боимся труны до апошняй весны, нехай так. Нехай так. Мы не стиснем долоні, нехай так. Не утрымаем погоні, нехай так. Наші стежки гаюць і мары, і думки, і мова змовкає, і мова змовкає, і мова змовкає. Пускай так. І наприкінці песня на верш забітага ў гэтую жудасную ноч беларускага паэта Валерыя Маракова. На ваших могилах мы справим весель, и души зальем стародавним вином. Успомним, як дни наши у нетры ляцели, каб больше не вернуться николи. И снова мы в майские ночи поплачем над вами, расскажем вам ваши почуті і сни, як серце квітніє зарой і огнями, як грають жаданні на струнах весни. Ночи зимовых игрищев, под дальние скрипки ночных полозов, расскажем, як ветер безлітосно свище, царушачи у полі змертвелый свой боль. Там хвойка упала с надломанным криком, там свежей кровёй пролилась зара, а на захад узняў хтось морозныя пікі і кліча ў бойку збураны край. Мы вучимся жить, мы ствараем законы, мы марым аб дальняй нязнанай красе. У бойку идем, помираем с проклёном, и смерть нам вянки на могилы нясе. А может быть так же про слоту нядолі мы пойдем помром и не вернемся
мовчазну. Хтось буде на наших могилах весною спевать з захопленням про щастя і волю. Трэба аб'яднацца. Гэта была Настя Шпаковская, акторка і спявачка, як група «Нака». Апошняя песня была на словы Валера Муракова, аднаго з паэтаў, які загінуў у ноч з 29 на 30 кастрычніка 37 года. Гэта ключавое слово у этэры Беларусі. А цяпер я прашу наших гляшоў спыніцца. Мы на хвілінку другую спынімся для перазарядкі акумулятараў і прошу вас, вяртайцеся праз гэты час да нас. Мы зноў працягнем рэпартаж з імпрэзы. Яшчэ каля гадзіны будзе працягвацца імпрэза ў Курапатах. Это была Радыё Свабода. Што творца гісторыі хоча сказаць нам праз гэта? Калі трэці год запар мы чуем гэта слова «курапаты». Курапацкай магіле было шмат зроблена, але трошку мы не дарабілі. І не дарабілі вельмі важнае. Не правялі дэкамунізацыю. Шмат можна казаць, чаму гэта не адбылося і шукаць гістарычных прычынаў, але так адбылося. І прыйшоў чалавек, які сказаў: «Я верну вас в Савецкі Саюз». І ён 26-й год вяртае нас у Савецкі Саюз. І на 26-м годзе мы бачым вызернутыя трактарамі крыжы з курапацкай землі. Таму давайте разважаць, думаць, што сёння гісторыя хоча нам сказаць. Цяпер я прадстаўлю апошні блок, і пасля гэтага будзе ўжо завяршэнне імпрэзы. Цяпер выступяць Уладзь Ленкевіч, музыка, Пётр Клюяў, музыка, Стась Карпаў, паэт, Валер Шэйбак, пастар, і будзе спеў. Вельмі важна тое, што тыя людзі, якія сышлі ў час рэпрэсій, гэта у вялікай ступені былі маладыя людзі, у якіх проста віравала кроў, яны гатовыя былі жыць, тварыць, яны стваралі Беларусь, і ў прынцыпе той даробак, які яны нам пакінулі, ён ужо важны для нас, ён стаўся падмуркам таго, што мы маем сёння. Неверагодна уявіць сабе проста, што было б, калі б яны засталіся жывыя, працягвалі працаваць, пісаць і так далей. У нечым пра гэта верш Тодара Кляшторнага «Інжынер». Над чарцяжом схіліўся інжынер, над чарцяжом схіліўся нерухома. Ён на канве, нябачанай канве ствараў у думках пляны пабудовы. Нямая ноч за вокнамі лягла, калі бяссоннай лямпачкі пагрэцца, а побач на краі дубовага стала пусцілі двух ваўчкоў гарэзлівыя дзеці. Адзін ваўчок са шпаркасцю планет пісаў кругі, нямераныя часам, другі, як смоўж, на цененькай траве павольна захістаўся. Вы скажаце, якая справа нам хады ваўчка, напэўна, не падлічым, а час адно дваім наканаваў. І той, нарэшце, паваліўся.
Адзін ідзе, як мокрае гарыць, другі бяжыць уперад без аглядкі, ну той датлеіць, гэты дагарыць, канец заўсёды сыдзецца з пачаткам. Ну што ж, ваўчок заўжды застанецца ваўчком, а чалавек заўсёды чалавекам. Усім зямля нябачаным ключом замкне навекі вечныя павекі. Але ж якое шчасце дагарэць, а не сатлець без попелу і жару. Той шлях ніхто ніколі не сатрэ, дзе сапраўды ў творчасці згаралі. Якое шчасце сёння працаваць, ды мець душу заўсёды маладую. Няхай сабе няскончаны палац другія рукі дабудуюць. З нас кожны сёння інжынер. Для нас пасіўнасць сёння невядома. Мы на канве, нябачанай канве, штодзённа творым пляны пабудовы. І прачытаю адзін свой верш. Плошчу запоўнілі людзі ў форме, як галубы, якіх з рукі корміш. Прылеглыя вуліцы, парослыя як цвіллю персанажамі ў цывільным. Варта глядзець праўдзе проста ў вочы. Наш горад некім падступна сурочаны. Варта глядзець праўдзе ў рожу. Навокал увогуле непрыгожа. Сяджу, чакаю, покуль нехта падкрадзецца вось-вось і мне затуліць вочы рукамі неўзаметку. Цёмна, цёпла вачніцам робіцца, на мяжы другога і доўгага месяца ў восені. І я адмаўляюся адгадваць, хто гэта гэткі ў мяне за плячыма ў шчыльную амаль, каб рукі ад маіх вачэй як мага даўжэй не адымалі. Каб рукі ад маіх вачэй як мага даўжэй не адымалі. Варта глядзець праўдзе проста ў вочы. Наш горад некім падступна сурочаны. Варта глядзець праўдзе ў рожу, навокал увогуле непрыгожа. Працягваецца імпрэза ў Курапатах. Толькі што прагучаў верш Тодора Кляшторнага «Інжынер», потым верш аўтараў, а зараз выступае музыка Пётр Шырэй за далі сонныя, глыбей за небасінь. Пад слякаццю, пад сцюжамі, у раз'юшаныя дні мы слоту дзён адужалі, бяду перамаглі. Хмялелі штодзень дзеямі, запалам барацьбы, без роспачы, з надзеямі, і паміралі мы. Гэтымі словамі Тодора Кляшторнага я вось разважаю пра тое, што наколькі неабходна сёння нам дзейнічаць, рабіць нашу справу, жыць і несці любоў і сведчыць пра праўду. Тут ляжаць сведкі гэтай праўды, і мы мусім памятаць, не можам пра гэта забыць, пра гэтыя злачынствы. Я казаў не толькі як папа рымскі Ян Павел II, але як філосаф, што дзве самыя страшэнныя бяды 20-го стагоддзя — гэта нацызм і вось бальшавізм савецкі. І мусім дзейнічаць, жыць і несці любоў. І памятаць, каб больш такіх страшэнных рэчаў ніколі не паўтаралася. І напрыканцы хочу нагадаць пра важнасць гэтых духоўных каштоўнасцяў, дзеля якіх мы сёння тут сабраліся, і дзеля памяці, дзеля духоўнасці. Таму што ўсё матэрыяльнае, яно мінае, яно праходзіць, яно мае свой час. І словамі Юркі Лявоннага, таксама, які быў рэпрэсаваны: кожны з нас на зямлі толькі госць. Гэта вечная радасць і драма. Як па медных дратох тэлеграма прамільгне і мая маладосць. Я прачытаў радкі з вершаў Юркі Лявоннага і Тодора Кляшторнага, паэтаў, якія былі расстраляныя у гэтую ноч 82 гады таму. Кровавая мясорубка, в которую попали эти люди, не окончилась до сих пор. И мы точно так же мучаемся.
Я думаю, что наша святая обязанность в первую очередь выжить и не просто, знаете, на коленях, ища какой-то милости, пощады, а смело, с красотой и любов'ю в душе. А я тільки що споткав відомого історика, дослідчика Змітер Дрозда. І він тут у Куропатах прийшов так само на цю імпрезу. Ті були ви, Змітер, у самому початку, коли Владь Орлов, письменник, згадував про цей протокол розстрілу, який він бачив. Ні, я вас десь шукав і не бачив, це вас не було. Так ось там він цитує документ, певно. Да? Ось недавно днями, ось ви на прес-конференції у Доме прессы, клубе прессы, так? Да, вы сказали, что есть інший шлях шукать вот этих свідчень, катування, репресій і так далі. Бо в архивах КГБ мы этого не знайдем. А есть іншие какие-то варианты. Какие? Могли бы вы поведать? На самом деле здесь ситуация совершенно, я не считаю, не безнадежная, потому что все эти списки, которые уже были приговоры, двойки, тройки, они все отправлялись на утверждение в Москву. И там, я думаю, что в архиве или ФСБ, или в ГАРФе где-то, в каких-то архивах эти списки все сохранились. То есть мы сможем установить людей, которые были приговорены. Потом многократно вся дошла переписка, какие-то приговоры могли быть утверждены, какие-то не утверждены. Поэтому в Москве мы можем кое-что много найти. А еще вы сказали про скарги людей, яких тоді визволили до 37 года, да, там була лига. І потім вони почали скаржитися на слідчих і описували ті катування, які з ними були. І ці документи можна підняти, да? Що це за документи, де їх можна знайти? Просто можно вспомнить саму историю этого большого террора. 17 ноября 1938 года вышел указ СНК и ЦК КПСС, который остановил большой террор. И после этого все эти двойки, тройки внесудебные были завершены. Фактически мы говорим, что это был конец большого террора. И после этого уже начались большие разборки в самом НКВД. И громадное количество преступлений, потому что кто-то был жив на тот момент, писал жалобу Пономаренко, писали в партийные. Громадное количество вот этих заявлений, или тех, кто выжил, или уже кто уже на тот момент был расстрелян, они начали рассматриваться. Начала прокуратура, и уже сейчас в Национальном архиве Республики Беларусь мы можем прийти и посмотреть громадное количество этих документов. И люди рассказывали про пытки, каким способом их заставили дать эти приказания. Сами чекисты давали друг на друга показания. То есть там вплоть до того, что самого выше, начиная от Бермана, от Стояновского, от Завадского, которые вот были руководство НКВД и руководители различных отделов, они друг на друга давали показания, рассказывали, что... Причем все отлично знали, что все практически показания, все выбыты под пытками, все дела сфабрикованы, что каким способом, вплоть до того, что безграмотных заставляли подписывать неизвестно. Максиму нечто знаете, да? Але вот вы на этой пресс-конференции сказали, что вельми шмат намаганняў это вот вымагае, бо там год человек, да, домагаўся правды про своего сваяка. У архіве ёсць, значит, спісы рэпрэсаваных, але со справами не знакомят, бо то потребуют некие доведки. Что за доведки? В архиве, да, в Национальном архиве Республики Беларусь есть база данных, которая составляет... Да, она не репрессированных, а реабилитированных уже. Да, это люди, которые уже совершенно... По-моему, там порядка 180 тысяч человек. И, то есть она создавалась для того, чтобы человек спокойно мог обратиться, и эти сведения должны были публиковаться. Я могу туда обратиться? Без проблем. И эти сведения должны были публиковаться в книгах памяти, в газетах. То есть они создавались специально для того, чтобы, понимаете, когда людей репрессировали, многие же репрессировали громко. То есть были статьи в газетах, рассказывали про то, что... Да. А вот когда была реабилитация, получается, что людей реабилитировали тихо, как бы так вот, что это какой-то... Ну, должны были про это тоже рассказать, опубликовать. И вот эта база данных сейчас, получается,
недоступно для людей. А на самом деле без проблем. То есть любая фамилия, которая... Что ты свояк, так? Они требуют доказательства родства, раньше требовали, а сейчас уже в последний год говорят проблемы даже доступа к этой базе данных. Хотя там нет никакой секретной информации. Там только год рождения, где человек родился, по какой статье он был арестован, то есть такие общие данные, которые не являются тайной частной жизни. Коли звичайний чоловік, от не історик, який прийде з паспортом у Національний архів, він може знайти зв'язки про свою В этой базе данных просто общая информация, которая в большинстве случаев уже есть на сайте Мемориал, хотя там не вся информация, потому что в этой базе данных 180 тысяч человек, а в интернете сейчас порядка 80 тысяч человек. То есть где-то еще 100 тысяч человек, которых нет в интернете. А есть еще люди, которых нет в этой базе. То есть мы говорим, что уже бесспорно, что в Беларуси было репрессировано порядка 600 тысяч человек. Это 300 тысяч человек, которые были репрессированы по статьям различным, и 300 тысяч, которые раскулачены. Те, которые были раскулачены, их репрессировали в административном порядке, и этих документов практически нет нигде. Видать, самые докладные зв'язки где-то есть у архива КДБ. Те когда-нибудь может быть открыты этот архив, как вы думаете? На самом деле, я тоже говорю, я не питал бы большую иллюзию насчет архивов КГБ, потому что я видел, например, дело на моего родственника, там буквально несколько страниц всего лишь. То есть там даже нету никаких протоколов допроса. Вы кажете, что зачистили там давно все уже, да? Даже не то, что зачистили, просто большинство людей, понимаете, мы представляем, что человека арестовали, его допрашивают. А это была часто такая формальная процедура, что человека арестовали, и от момента ареста до его расстрела могла пройти там, месяц. И человек за это время мог один раз всего лишь увидеть следователя. То есть он увидел, заполнил эту анкету, потом все остальное проходил. Он мог оказаться только в Куропатах, понять, что происходит. Скажите, вам складно заниматься этой справой? Какие тяжкости ее? Если есть для себя в плане поиска, если есть доказательства родства, то в принципе можно добиться того, чтобы ознакомиться с... Я про вас пытаюсь, вот вам особисто. Это цікаво чи складно? Какие у вас тяжкости? Я вот просто, даже сейчас вот я стою здесь и слышу эти стихи, которые расстреляны. Я понимаю, что это то, чем я хочу заниматься, как бы это ни было сложно, и я буду этим заниматься. Вы будете заниматься этим, потому что ваше сумление подсказывает, так? Розум, сумління, міркування ваші. Добре, Дмитрий, дякую велике. Дякую. Це був Дмитрий Дрозд, історик, дослідчик, який сьогодні вельми шмат часу проводить в архівах, шукає документы про репрессованных. Починал со своих свояков, а теперь ведет широкий поиск, пошук того, что отбывалось в Беларуси, звесток этих секретных про то, что отбывалось у галине репрессий. І гэты боль сёння трэба прынесці да Бога. І не водка сёння п'яніць, а горач, крыўда бывае п'яніць, і не дае працаваць, і не дае паглядзець на нашу зямлю іншымі вачыма, паглядзець у будучыню, як глядзеў аднажды ў яе Голубок, пішучы свой верш «Будучыня». І сёння я хацеў бы заклікаць вас да малітвы. Нават да 2 малітваў. Па-першае, каб сёння ад лица, ад твару нашай зямлі, нашага народу, мы маглі бы прыйсці да Бога і пакаяцца ў грахах камунізму. Зразумела, гэта не мы стралялі, зразумела, гэта не мы згаджаліся, але гэта наш народ і гэта нашая зямля. І сёння мы ў Бога шукаем ацалення нашай зямлі. І сёння ў Бога мы шукаем таго, каб ён датыкнуўся і не паслаў нам свой дух, каб аднавіўся твар нашай зямлі. І таму, калі народ, ён прыходзіць да Бога з пакаяннем, з малітваю, Бог ацаляе. А па-другое, я хацеў бы маліцца сёння за нашу інтэлігенцыю, за вас, хто стаіць тут, каму неабыякава, за тых, хто будзе вучыцца ў нас. І няхай яны бачаць на нашых сэрцах шрамы, але няхай
яны бачаць у нас таксама вось той аптымізм. Аптымізм не ад дурасці, аптымізм ад веры і ад працы, якую мы робім і будуем, той самым дом, пра які марыў Уладзіслаў Голубок. І няхай гэта справа працягваецца. І няхай сёння, хто перажывае гораш, аднойчы ён будзе перажываць і радасць. Помолимся. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господ, мы прыходзім да Цябе сёння, скораны ў сваім сэрцам. Господи, мы молимся, каб Ты отпустил нам наши провины. Господь, каб Ты отсолил нашу землю. Господь, каб Ты Рада Свобода, ми працягваем репортаж з імпрэзы. У Курапатах зараз выступае пастор Вальдер Шейбак, а тут каля мяне знаходіцца Настя Дашкевич, жонка Дмітра Дашкевича, ну і вядомая актывістка, і да еще да шлюбу з Дашкевичем вядомая актывістка Настя. А Настя, скажите, ласка, вы кажете, не просто тут удельница, а вот как мы все, а как люди звычайные тут, а вы организаторы этого так само, так? За что вы отказывали, за якими тяжкими вы сустракалися, які, в принципе, у вас зараз ураження як організатора про то, що тут адбылося? Ну, моя частка была больш інфармацыйна-адукацыйная. Моя частка была больш інфармацыйна-адукацыйная. Я вельмі задаволена, як прыйшла мерапрыемства. Мне здаецца, гэта ну, такі большы прагрэс у параўнанні з мінулымі, тым больш па-за мінулым годзе. Я вельмі сцешана тым, што шмат людзей засталося да канца, вытрымалі гэты холад, з цікавасцю слухалі ўсіх выступоўцаў. Вельмі ўдзячная выступоўцам, которые, вот як абяцалі, так вось і прыйшлі, як бы у нас... Ніхто не сарваў? Фактычна ніхто. Яўку? Так, фактычна ніхто не сарваў яўку, нягледзячы на холад, на шматлікія абставіны, людзі імкнуліся, прыходзілі. І притым яны, ну, сапраўды прыходзяць дзеля таго, каб выступіць літаральна некалькі хвілін, але для іх гэта важна. І... Так, і музычная частка так само была добра. Так, і музыкам найперш складана, ты больш гітара на марозе, як бы такім, яна вядзе сябе вельмі непрадказальна, ну і ў прынцыпу для людзей гэта як пойдзе з музыкамі была такая боязь, но слава Богу. Все пачыналася, здаецца, былі ваши дзеці тут? Не. Я памыляюся. А, тут іншыя бегалі. Так, сёння не было. Дзе яны зараз? У сяброў. Сябры дапамагаюць наглядаць. Сябры, малайцы, трымаюць варку. І тата, і мама тут. Так, таму як бы, ну, мы задаволены і вельмі ўдзячныя ўсім тым, хто прыйшоў, хто падтрымаў фінансава гэта мерапрыемства. Потым будзе справаздача за выкарыстаныя фінансы, у тым ліку будзе інфармацыя, куды пойдуць тыя грошы, которые засталіся, на якія праекты. Ну, таму всім дзякую, все супер. Ну, а як вам, в прынцыпе, удаецца сумяшчаць пазіцыю маці і актывісткі грамадскай? У вас уже трое, пробачте, трое уже, да, у вас уже нарадзіўся трэці. Ну, як же вы так змагаецеся? Ну, як бы, не так шмат актывізму ў маім жыцці на самой справе. Як бы, гэта одно мерапрыемства в год, фактычна, которое мы разам з метром арганізоўваем. Але, ну, не такі стыль жыцця, нам класна так, все добра. Это важно, это нельга взять и выкрасліць. Это все натуральна ідзе насамрэч. Дякую, Настя. Это была Настя Дашкевич. І серць малих над Беларусяй тихо і ветла раскинь промені своє хвали. Спору працы буденной шерой на хлеб штоденный народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду
милость дай, дай урадливость житнёвым нивам, учинкам нашим пошли в молот, зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Зраби Свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Прогучаў гімн «Магутны Божа». Яго исполнили и спели Алена Ситник и Виктор Козел. Яны прихожане церквы Яна Всім великий дякую за то, что вы пришли сегодня, заканчивая презу. пахвяравали своим часом, силами, как мерзнуть тут, как узгадывать гэтую ночь. Чым больше мы будем тут збираться, чым больше нас будет приходить, тым хутчэй скончыцца гэты стан, у якім мы жывем, тым хутчэй Беларусь адродзіцца. Дзякуй всім. Калі хто едзе на машынах, запытайцеся, у каго побач, каго можна падвезці, каго можна дакінуць да метро, да аўтобусаў. І хто мае сілы яшчэ, можаце дапамагчы таксама сабраць тут некалькі яшчэ. Гадзінка часу трэба, каб все сабраць. Всім вялікі дзякуй, з Богом. Это Олег Груздилович, Радио Свобода. Мы заканчиваем репортаж с импрезы у Курапатах. Вот такие, что чули. Дмитрий Дашкевич за всеми развітаўся. Тут была импреза, присвяченная ночи расстрелянных поэтов. Эта подея отбылась 82 года тому. Как раз 29 ночь 29 на 30 кастрычніка было знішчана больш за 120 дзеячоў культуры и политики белорусской. И вот этот день стал таким таким символичным и отзначается как День памяти политичных репрессий. Тут у Курапатах сёлета собралося больше за 300 человек по наших подликах. Выступили музыки, поэты, письменники, зачитывались радки вершаў расстрелянных поэтов, письменников, звучали их имены, звучали молитвы. Ось толькі што прагучаў гімн «Магутны Божа» у памяць таксама пра гэтых людзей. Ну, мы заканчиваем наш репортаж. Это был Олег Груздилович. И сачыце за Радио Свобода. Мы будем падтрымліваць, сачыць за тымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі ў гэтыя дні. Пиши про болісті життя свайго, пиши про глумы здзек, яремнае мадзенне, про трудны хлеб, про слоў каменні. Пиши пиши, як брат няволіць брата, пиши, як раб пагоніць
ската, простог души не словами, не черною слезой, а нервами, уздрыгами души. Заберозни на крыше мук, надеюсь, подали, очисти сердца у огни терпения. Усих богов и стодов, огром милости к народу. Ты погреши, ты погреши. Журбой сиротною, сердечною тугой, милуючай душой земли опарами и чарами минувшими свой твор верши, слезьми души.